Чорны, Насцечка. Нейк раптам усе пачалі заўважаць высокага старога чалавека. Ён часта відзён быў на тых вуліцах, што ляжаць каля гарадскога рынку. Гэты чалавек хадзіў павольна, быццам аб нечым раздумваючы, цвёрда апіраўся на выгнутую з малога дубка палку, і заўсёды здавалася, што ён гэта не так сабе ходзіць, а мае нейкую справу. Раней яго не заўважалі. Вельмі можа быць, што ён толькі нядаўна стаў жыць тут. Была восень. Надвор'е стаяла мокрае, і вецер найчасцей павяваў ужо холадам. Стары чалавек заўсёды хадзіў адзеты ў паношанае цёмнае паліто, на яго быццам караткаватае з цёмным камняром. У яго была зусім сівая, маленькая, нізка пастрыжаная бародка, і такія сівыя выбіваліся з-пад суконнай шапкі валасы каля вушэй. Лоб яго быў высокі, нос арліны, і вочы, нягледзячы на сталасць, ясныя. Відаць было, што ён ад старасці не вельмі ўжо моцны, але ў паходцы яго і ў выразе твару было нешта цвёрдае. Здавалася, што чалавек гэты нечым ганарыцца. Не то, што ён быў горды перад людзьмі. Не, наадварот, з выгляду ён быў ветлівы да ўсіх. Адзін раз ён убачыў, як конь не мог зрушыць з места цяжкі воз з дровамі, і фурманшчык біў каня пугаўём па шыі і жываце. Стары чалавек адразу падбег да фурманшчыка і моцна сказаў: «Якое ж у цябе сэрца, калі ты не шкадуеш жывёлы? Ды і сам сабе ты гэтым горш ты робіш, калі змарнуеш каня. Чаго стаіце?» Тут ён павярнуўся тварам да натоўпу. «Ты, маладзейшы, падштурхні воз плячом, яго бы з месца зрушыць». Маладзейшы падштурхнуў воз плячом, і конь лёгка пайшоў. Стары чалавек рушыў сваю дарогу, і на твары яго доўга трымалася усмешка. Здавалася, што гэты чалавек добра ведае, што ён сам варт на свеце. На вуліцы яго бачылі кожны дзень па некалькі разоў. Зранку ён ішоў з накрытым газетай кошыкам, удзень ішоў з пустымі рукамі, але таксама, як і зранку, здавалася, што ён некуды спяшаецца. А перад вечарам, на змроку дня, ішоў вельмі павольна, пастукаў дубовай палкай па тратуары, часам спыняўся і стаяў на адным месцы, гледзячы на якое-небудзь дрэва або на гурт вясёлых дзяцей. Пасля, быццам задумаўшыся, ішоў далей, даходзіў да якога-небудзь завулка і варочаўся назад, робячы на тратуары сваю паходку.